История, язык, культура, менталитет. Мнение экспертов, деятелей и заинтересованных граждан о том, что такое быть белорусом. Идентичность. Добрый день, дорогие слушатели. У микрофона Арсений Ермолович. 1 марта отмечается День нулевой дискриминации. Инициатором учреждения в 2014 году выступили руководители UNAIDS, объединенной программы ООН по ВИЧ-СПИД. Мы не могли пройти мимо столь важной темы, поэтому нашли эксперта по правозащитной деятельности, который рассказала нам о том, что такое дискриминация и толерантность, как и зачем строится толерантное общество и почему национальная культура этому не помеха. Наш собеседник сегодня Дарья Рублевская, ассистентка координатора Белорусской правооборончей школы. Идентичность. У нас разговор главным образом посвящен Дню нулевой дискриминации. Расскажи вообще для начала, что такое дискриминация, она вообще чаще сознательная или бессознательная, и что такое толерантность, и как бы выглядело абсолютно толерантное общество. Дискриминация агулам гэта пра два магчымыя дзеянні. Першае гэта пра стварэнне умоваў для дыскрымінацыі, то бок, такое умоўна кажучы пасіўнае дзеянне, а ёсць пра актыўнае дзеянне, гэта калі вы, сыходзячы з вашага меркавання прыдузятага да пэўнага чалавека альбо да пэўнай групы, толькі таму, што гэтая група мае нейкі там прызнак, сацыяльны ці не абавязкова, вы абмяжоўваеце гэтую групу, гэтага чалавека ў рэалізацыі яго права альбо законнага інтарэса, адстойвання. Вось, і гэта так коратка дыскрымінацыя. Яна бывае розных формаў, яна можа грунтавацца на самых розных прызнаках, часам нават не зусім відавочных, але калі казаць пра тое, ці яна прадуманая, ці мы разумеем, што гэта, ці мы усведамляем, што гэта дыскрымінацыя. Тут, напэўна, варта сказаць пра тое, умоўна кажучы, а якая гэта дыскрымінацыя, хто з'яўляецца асноўным суб'ектам, актарам гэтай дыскрымінацыі. Калі мы кажам пра тое, што умоўна у вагон метро заходзіць чалавек кітайскай знешнасці, прыкладна, нам падаецца, і ён 2 разы суха кашлянуў, і частка людзей, якая ехала ў гэтай частцы вагона, адыходзіць у другую, а раптам, то гэта пра такую, напэўна, не зусім усвядомленую дыскрымінацыю, бо кіруюцца людзі проста стэрэатыпамі, а што калі раптам, альбо яшчэ штосьці, ці калі мы бачым чалавека ромскай нацыянальнасці, абавязкова трэба прытрымаць нейкія кішэні, торбы, а раптам, І гэта таксама пра тое, што ёсць стэрэатып, ёсць нейкае прадузятае стаўленне да гэтага чалавека, і трымай каня побач, нават калі у цябе каня побач няма. Вось, а калі мы ўжо кажам пра больш такі высокі ўзровень дыскрымінацыі, які ідзе ад дзяржавы у выглядзе дзяржаўных органаў розных, пасадных асобаў, калі умоўна сітуацыя в Магілёве, якая была, калі памятаеце, прадстаўнік міліцыі здзейсніў самагубства, але пры гэтым напісаў, што вось яго выкрылі цыгане, і проста ўсіх мужчын ромскай нацыянальнасці сабралі, скінулі, яны сидзелі там даволі доўга, іх там трымалі, і некаторыя былі нават летальныя вынікі, бо усе нерваваліся і так далей. І не адзін такі умоўна, прыклад ёсць, бок варта разумець. Калі мы дакладна разумеем, што дзяржава не дае рэалізаваць сваё права людзям нейкім, толькі таму, што яны вось такія, толькі таму, што яны там кітайскага паходжання ці яшчэ чымусьці, то гэта ўжо пра даволі моцна усвядомленую дыскрымінацыю. Калі гэта на бытавым узроўні дыскрымінацыя, то яна хутчэй за ўсё не разумеецца людзьмі, дыскрымінацыя проста, так все робяць, а раптам. Получается, причина дискриминации в основном в стереотипах. Увогуле ёсць такая здоровская, называецца піраміда гвалтаў, і на самым высокім узроўні ведаеце, што геноцид. А на самым ніжэйшым узроўні ведаеце, што жарты, стэрэатыпы, нейкія меркаванні. То бок нельга сказаць, што стэрэатыпы ёсць прямая карэляцыя, але часцей за ўсё мне падаецца, што так. Мовна кажучы, з вами аднойчы здарыўся выпадак з чалавекам, нейкі негатыўны ваш уласны досвед. Але пры гэтым гэты чалавек хутчэй за ўсё можа прыналежаць да нейкай меншасці, да нейкай сацыяльнай групы і групоўкі. І вы думаеце, так, все. Вот цяпер дакладна все гэтыя
в Азербайджане, напэўна, да, будуць прадаваць мне кепскія кавуны, да, на рынку ці яшчэ нешта. І у вас складваецца нейкі паттерн паводзін, які даволі проста далей реалізоўваць. Ну, умоўна кажучы, вы приходите на рынок и обираете там представников не с Азербайджану, а там с Казахстана, ці яшчэ некага. Вось і все. Але збольшага так, ёсць нейкія предубеждения, не абавязкова гэта нават вами пражыты досвед. Просто хтосьці сказаў, магчыма, хтосьці яшчэ з дзяцінства вам як бы гэта распавядаў, што ну напэўна там, умоўна там дзядзі міліцейскія гэта кепскія людзі, альбо дзядзі з суседняга пад'езда кепскі, цёці з іншага завода робяць там кепскую справу. І у вас уже як бы разумееш, што напэўна на інтэграле робіцца нешта неладнае. А как бы ты видела путь избавления от стереотипов? Потому что, например, в недостатке образования, наверное, сложно многих людей, ну, по крайней мере, сегодня уличить, и тем более как раз-таки, ну, как мне кажется, образование и является в основном стабильным поставщиком стереотипов. Какой путь избавления от них? Акадэмічная адукацыя у нас як бы на даволі добрым узроўні. Напэўна, на вельмі нізкім узроўні вось гэты фактор крытычнага мыслення. То бок, калі чалавеку кажуць, што не хадзі туды, таму што вот там кепскія людзі, ці яны там кепскія, і штосьці робяць не так. А ты пачынаеш задумацца, чаму? А ці я ведаю, ці насамрэч гэта кепска? Хто сказаў, што гэта кепска, каму гэта кепска? Напэўна, праз тое, што проста недахоп крытычнага нейкага мыслення і ўласнага досведу. Магчыма, калі б на уроках у школе нам казалі, як бы, ну, выкладалі там умоўна гісторыю ці нейкі матэрыял, а потым казалі, а давайте мы разам пра гэта зараз падумаем, просто паразважаем. Звычайна у нас просто выкладаюць гісторыю, это вось просто сухія факты, даты, калі ласка вывучыце. Самае, напэўна, яшчэ сумнае, што нават ва універсітэтах так якім жа чынам выкладаюць гісторыю. Не выкладалі нават філасофію, то бок там на першым курсе дысцыпліну, якая мусіла як бы так, наадварот як бы казаць, што спярша падумайце, вось так думалі вось гэтыя людзі, да, нейкія такія, да, мадэлі. А нам просто выкладалі гэтыя гісторыю. Вось проста гісторыю мы зноўку запісалі канспект, і галоўнае было просто прыйсці і распавесці, што як лічылі, хто калі жыў, і все. І гэта працягнулася і далей, хоць бы я зараз навучаюся на юріст, і все роўна, як бы нават у юрыстыкі я зараз заўважаю, няма гэтага крытычнага мыслення і каштоўнасці крытычнага мыслення. Просто пераказ думаў, якія напісаны ў падручніку. Але мы не ведаем ніколі чалавек, які піша падручнік, а які ў яго набор стэрэатыпаў, якое у яго бачанне там гэтага сусвету. Ну и по поводу толерантности и идеального толерантного общества. Толерантнасць – гэта пра цярпімасць. Прычым не да людзей, да светапогляду іншых, да меркавання іншых людзей. Выключна талерантнае грамадства. Мне часам кажуць, што гэта нейкае такі, умоўна кажучы, абсурд і ідылія, не дасягаюць на такое грамадства. Але мне падаецца, гэта магчыма зрабіць. Магчыма, канешне, прасцей, калі ўсе проста аднаго меркавання, і тады не трэба будзе прыслухоўвацца і як бы паважаць, цярпець меркаванне іншых. Але агулам таксама праз вось гэтую унутраную эмпатыю і цярплівасць да меркавання ў іншых магчыма гэта пабудаваць. Проста з самага, напэўна, з дзяцінства казаць, што няма вернага меркавання. Ёсць меркаванне 1, 2, 3, 4, А, Б, С. Але часам у нас жа вось очень любяць казаць, што рашэнне ў гэтай там нават сацыяльнай нейкай праблеме ці яшчэ нечым толькі такое, толькі яно вернае, да? І у меня нават бацькі мае кажуць часам, да, калі чымсьці дзелюся, кажуть, Даша, ты кажаш неправильно, альбо ты робіш неправильно, гэта все. Але пры гэтым я там могу распавядаць просто про то, што там некаторыя мужчыны там не вітаюцца за руку з жанчынамі, да? Кажуць, Даша, гэта неправильно, не мусіць быць так. Вот, и все. Ну, идеал хотя бы ценен тем, что это единственный способ что-то поменять. На твой взгляд, Беларусь толерантная страна? Не. Я просто заўсёды очень моцна намагаюся не спрачацца з людзьмі, якія кажуць, што вось Беларусь талерантная краіна. Я не ведаю, хто придумаў гэты міф, гэтую казку, але калі б Беларусь была талерантна, то напэўна беларусы б не збіралі 55 000 подпісаў беларускія хрысціяне за адмену гей-прапаганды ці за тое, каб
скасаваць всю транспартную камунікацыю там з Кітаем. І я трошки посміялася, калі коронавірус прыйшоў, але ён прыйшоў не ад прадстаўнікоў кітайскага, вось Китая. І я такая, што ж тут зробіш? Таму не толерантны зусім. Как ты думаешь, какие вообще причины для этого есть? Может, какая-то и историческая подоплека? То есть, может, что-то от Советского Союза? Магчыма, гістарычныя карані гэтага былі яшчэ глыбей, бо мы моц таго, што знаходзіліся пасярэдзіне, так, праз нас праходзілі розныя канфлікты. Мы часам нават ні з кім не канфліктавалі, а проста тое, што там з бакоў, зверху, знізу хтосьці канфліктаваў, чамусьці крайнімі былі мы заўсёды, да, нас рвалі і гэтак далей. І магчыма, вот яшчэ на тым гістарычным этапе было вось гэта так, спакойна. Давайте прымем адну пазіцыю і не будзем спрачацца ні з кім. Магчыма, з таго часу. І зараз вось кажуць, што мы такія пасіўныя, проста каб все было добра. Магчыма, проста таксама на гэтым закорку ёсць, што абы не было вайны. Бо праз нас уже столькі было вайны, што нават людзі, якія не бачылі гэтай вайны, разумеюць, што ніколі больш. Как соотносится государство и правозащитная деятельность? Мне вельмі хочется казаць, што мы заодно. Мы за чалавека, за чалавечую годнасць, за тое, каб будаваць насамрэч правую дэмакратычную дзяржаву, дзе чалавек і ягонай годнасці ёсць найвышэйшая каштоўнасць. Але мы не заўсёды бачым гэтыя шляхі аднолькавымі, гэтыя механізмы дасягнення гэтых мэтаў. Не заўсёды, на вялікі жаль. Праваабарончая дзейнасць не ёсць дзяржаўная дзейнасць. Гэта дзейнасць некамерцыйных, недзяржаўных арганізацый, ініцыятываў, установаў. Ці камунікуем мы з дзяржавай? Так, намагаемся. Нам б хацелася, напэўна, яшчэ больш, але часам складваецца адчуванне, што дзяржава прымае нас як такіх вялізных нейкіх злых драконаў, якія абавязкова будуць там штосьці адразу казаць, што вы робіце кепска. Варта разумець, што ні адна краіна ў свеце не выконвае правы чалавека, місія міжнародныя пагаднення абавязальнасці на 100%. Нема такой, гэта утопія. І ў кожнай краіне ёсць праваабаронцы. І праваабаронцы гэта не людзі, якія умоўна кажучы, ёсць зараз нейкая ўлада, а значыць, пад іх збіраюцца там нейкія праваабаронцы, якія кажуць, што вы кепскія, а потым змяняюцца ўлада і змяняюцца праваабаронцы. Не, змяняюцца ўлада, але праваабаронцы застаюцца, і яны будуць камунікаваць і часам крытыкаваць любую ўладу. Бо калі вы не выконваеце прынятыя на сябе абавязальніцтвы, калі вы не ставіце чалавека ні ў ва што ці там менш, чым ні ў ва што, то давайте будем честными. Создание толерантной культуры, оно как-нибудь противоречит национальной культуре? То есть, другими словами, может ли стать белорус толерантным, не перестав быть при этом белорусом? Конечно. Мне падаецца, гэта пра выключна нейкі. Гэта пра ідэнтычнасці чалавека, але давайте памятаць, што чалавек умяшчае сабе проста сотні тысячі ідэнтычнасцяў вокруг. Мне спадабалася вельмі адно практыкаванне, рабіла адна жаночая ініцыятыва. Яна папрасіла удзельніц семінара, іх там было зусім нешмат, падаецца 10, намаляваць на картках, проста напісаць, якую ідэнтычнасць вы сабе зараз адчуваеце. Там жанчына, працоўніца офісу, там яшчэ што-небудзь. І кожная з іх напісала як мінімум 20. І гэта пры тым, што час быў абмежаваны, так, і трэба было, ніхто не рыхтаваўся, трэба было хутка гэта нагенераваць. Вось калі проста сесці аднойчы і падумаць, а хто я ёсць з пазіцыі таго, колькі розных ідэнтычнасцяў у мяне я адчуваю, у мяне ўкладаецца, то, безумоўна, можна быць толерантным, і беларусам, і блакітнавочым, і яшчэ там тысячі розных ідэнтычнасцяў. Таму гэта ніяк не супярэчыць нашай культуры. Наадварот, мне падаецца, у нас шмат канфесійная краіна, і мне падаецца, што нягледзячы на тое, што там з дзяцінства нам казалі, што калі там пабудаваўся нейкі прыгожы жылы дом вялікі, то это, напэўна, баптісты сабе зрабілі царкву. Нават нягледзячы на ўсе такія нейкія негатыўныя, магчыма, прадузятыя меркаванні, мы все ж таки нармалёва ўжываемся, мы разам стаім у чарзе ў краме, мы разам едзем у метро, пры гэтым даволі там ніхто, калі бачыць там нейкага чалавека, не лезе з агрэсіяй, актыўнай агрэсіяй. Мне вельмі падабаецца прыклад вуліцы Кастрычніцкай, так, дзе ўжываюцца там самага рознага кшталту рэстарацыі, пры гэтым ёсць культурныя цэнтры нейкія, людзі разам камунікуюць. Канешне, мне вельмі
засмутила ситуація, яка адбылася з прадстаўніком ЛГБТК, рэжысёрам, якога пабілі за тое, што ён прадстаўнік ЛГБТК. На Октябрьскай? Гэта была на Кастрычніцкай, так. Калі не памыляюся, увосень ці ў весну гэтага году. Але пры гэтым мне падаецца, што Беларусь на шляху да талерантнасці да нейкай. Всё часцей мы падымаем, ну, як бы узнімаецца і ў СМІ, і не толькі СМІ гэтае пытанне, што нягледзячы на тое, што гэты чалавек трошкі адрозніваецца ад вас, чымсьці гэта не нагода, каб думаць пра яго кепска, што ён абавязкова гэта здзейсніў. Ну, як бы розныя СМІ, безумоўна, розныя рэгіёны, і за ўсю Беларусь, напэўна, нельга так казаць, або гульняць, бо таксама варта разумець, што кожны ў нейкім сваім кокане такім. Але я проста нават бачу там за іх малодшых сёстрах, што ў іх у школе як бы гэта часцей узнікае пытанне, там, калі кагосьці буляць у школе там на ўзроўні 4 класу, то намагаюцца вось раскруціць гэтую спіраль, да? Чаму гэта дзяўчына трапіла пад, ну, чаму вы яе абзываеце там? Тому што яна толстая, да? А вы як бы лепш, ну, умоўна кажучы, тое, што у дзяўчыны ёсць, яна адрозніваецца ад вас на цяперашнім этапе, зусім не азначае, што яна горш. Як бы, ну, паглядзі, ты таксама адрозніваешся, да? Ты так, яна дзяўчына, ты хлопча. І што, гэта не нагода быць горш. Альбо яна там носіць спадніцу, а ты не носіць спадніцу. І мне падабаецца, бо ёсць, закладваецца вось гэтае крытычнае мысленне, хаця б мінімальна. Не ведаю, як далей будзе ў сярэдніх класах і вышэйшых, але меня гэта радуе моцна. И вопрос, который мы задаем всем гостям идентичности. Лично для тебя, что такое быть белорусом? Я не ведаю, что такое быть белорусом, я ведаю, что такое быть белорусской. Хорошо, что такое быть белорусской? Для меня это, ну, это такое, то есть очень имманентное адчуванне. Ну, это просто про то, что мои бацькі нарадзіліся тут, я нарадзілася тут. Я амаль кожны дзень мушу думаць пра светлую будучыню Беларусі і хаця б нейкімі дробнымі дзеяннямі будаваць яе. Часам адстойваць сваё права размаўляць па-беларуску, тлумачыць у краме, што такое, ну, нібы не бульба, там гарбата, умоўна кажучы. У меня хапала розных сітуацый і некалькі разоў паўтаряць падчас лекцый, пар, што я хочу данесці. Бо ўсё гэта, ну, як бы ўсё кажу па-беларуску і ввогуле прасоўваць тое, што як бы беларушчына, яна вось такая, можа быць такое, можа і не быць. Ну, для мяне, напэўна, так, вось быць беларускай, гэта быць актыўнай грамадзянкай грамадства, прадстаўляць ідэю беларускага студэнцтва, беларускай моладзі, ідэю таго, што гэтыя групы норм, яны актыўныя і адказваюць на нападкі старэйшых пакаленняў, што яны не ок. А мы очень даже ок. Идентичность. Сегодня мы поговорили с гражданской активисткой, ассистенткой координатора Белорусской правооборонной школы Дарьей Рублевской. Эту передачу и полное интервью можно найти на YouTube-канале «Культурная панорама Радио Беларусь». С вами был Арсений Ермолович. До встречи через неделю. Идентичность.